У самым сэрцы Беларусі, на прасторах мінскай зямлі, сярод магутных лясоў і залацістых палёў ёсць незвычайнае месца, якое ахутана міфамі і легендамі. Тут пануе вецер даўно забытых эпох. І кожны, хто трапляе ў гэта месца, здзяйсняе падарожжа ў мінулае, да гісторыі, людзей, традыцый, багатай, вялікай і загадкавай беларускай зямлі. Знаёмцеся, парк сярэднявечнай гісторыі Сула. Сула. Час захапляльнага падарожжа.